Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Паўліну Мядзёлку. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Намалюйце, каля ласка, партрэт нашай гераіні. Паўліна Мядзёлка – знакаміты прадстаўнік беларускага нацыянальнага руху, беларускай культуры, заслужаны дзеяч культуры БССР. Паўліна Мядзёлка – гэта гісторык у нейкім сэнсе беларускага нацыянальнага руху, пакінула вялікую мемуарную спадчыну. Знаёмства асабістае са шматлікімі беларускімі дзеячамі робіць яе ўспаміны неацэннай крыніцай. Нарадзілася ў 1893 годзе у Буцлаве, памёрла там жа ў 1974 годзе. Але паміж гэтымі двума датамі найбагацейшае, найцікавейшае, найдраматычнейшае жыццё. Дзе яна толькі не была. Это Менск, горадня, Кіеў, Масква, Петраград. Даводзілася ёй сядзець у турмах, у ссылках, вызваляцца, была ў Казані і гэтак далей. І ўрэшце рэшт вярнулася ў родную вёску і там ось жыла з 1947 до 1974 году. Два вобразы Паўліны Мядзёлкі. Вобразы Паўліны Мядзёлкі сапраўды два. Калі мы кажам пра першы вобраз Паўліны Мядзёлкі, то трэба сказаць, што гэта вобраз, які яна сама стварыла ў сваіх успамінах сцежкі жыцця, так назвала, ў свае мемуары. І там апісана яе жыццё і апісана жыццё ўвогуле беларускай інтэлігенцыі першай паловы 20 стагоддзя. Іншы вобраз – гэта той вобраз, які пакінулі пра яе у сваіх успамінах іншыя дзеячы беларускай інтэлігенцыі, прадстаўнікі беларускай інтэлігенцыі. Некалькі момантаў такіх прывяду. Напрыклад, хто першы выканаў ролю Паўлінкі ў знакамітай п'есе Янкі Купалы. Напрыклад, шэраг гісторыкаў, яны бяруць там словы самой Паўліны Мядзёлкі, кажуць, канешне, вось яна. Шэраг гісторыкаў кажа, безумоўна, гэта Соф'я Маркевіч. У Вільні гэта было 27 студзеня 1913 году, а у Петербургу 9 лютага толькі 1913 году Паўліна Мядзёлка. Ёсць некалькі такіх момантаў характарыстыкаў, якія паказваюць, што Паўліна Мядзёлка яна па-рознаму ацэньвае тыя ці іншыя падзеі, якія адбываліся. Напрыклад, вось дзе Паўліна Мядзёлка была ў час смерці Янкі Купалы. Адныя кажуць, што там яна была таксама ў Маскве, а іншыя пішуць, што яна за некалькі гадзін да смерці проста сустракалася з паэтам, і пасля у яе быў цяжкі душэўны крызіс. І гэтак далей. У шэрагу такіх ключавых момантаў яе вобраз ва ўспамінах уласных і ў ўспамінах і іншых ён адрозніваецца. Таму два вобразы, хоць, канешне, можа быць і больш можна знайсці, але асноўныя два. Раскажыце пра яе шматгранную мастацкую дзейнасць. Паўліна Мядзёлка, яна пастаянна шукала сябе. Нарадзілася яна зусім незаможнай сям'і і з дзяцінства пачала чытаць кнігі. Аднойчы яе маці вельмі моцна пакарала за чытанне кніг. А што было такое? Яна пайшла мыць бялізну. Яна падлетак яшчэ. На рэчку тады мылі бялізну, і яна паставіла на край кладкі кошык з бялізнай і зачыталася. Рэч у тым, што там ішлі людзі, нехта штурхануў кладку, і кошык паплыў. Пакуль яна кошык з бялізнай быў ужо даволі далёка. Такім чынам яна прыйшла дадому без бялізны. Бацькі ўсе казалі, што гэта за недарэка такая, павыкідаць усе гэтыя кнігі ў раку яе, калі яна так себе паводзіць. Яна настаяла на тым, што яна паедзе вучыцца ў Вільню. Паступіла на прыватныя жаночыя курсы. Той момант для жанчын не было такой універсітэцкай адукацыі. Жаночыя курсы гэта быў універсітэт для жанчын. Таму яна атрымала ў Вільні, а пасля ў Петербург паехала. Скончыла гэта вышэйшыя камерцыйныя курсы, яна эканаміст, па сутнасці па адукацыі, але рэзка кідае сваю прафесію і займаецца беларускім настаўніцтвам і беларускім тэатрам. Яна сама асабіста грае у
п'есах, яна выступае на настаўніцкіх з'ездах і кажа, што трэба рабіць беларускія школы. Сама дае вось гэты прыклад, арганізоўваючы на даручэнне Магдалены Радзівіл у Жорнаўцах беларускую школу ігуменскага павету. Яна піша у газетах, яна публіцыст. Яшчэ адна грань яе таленту. Яна працуе ў інстытуце беларускай культуры. Яна сустракаецца там з Янкам Купалам, з іншымі беларускімі дзеячамі кола. Янка Купала апісвае іхнае жыццё, дапамагае. Яна едзе ў Латвію, таксама працуе вось у беларускай гімназіі ў Дзвінску. Шматгранны чалавек і шмат што ўдалося зрабіць. Паўліна Мядзёлка і Лукаш Дзекуцьмалей. З Лукашом Дзекуцьмалеем яна сустрэлася ў горадні ў 1919 годзе. Яе дэлегаваў такі з'езд беларусаў Віленшчыне і Гарадзеншчыне. Яна стала адным з кіраўнікоў беларускай грамады у Вільні, і вось яна супрацоўнічала з Лукашом Дзекуцьмалеем. Ён быў тады скарбнікам. Таксама яны разам выступалі на сцэне гарадзенскага гарадскога тэатру. Відавочна, што гэта знаёмства было блізкім, ну, наколькі блізкім. Яны добра ведалі адзін аднаго, у тым сэнсе, што у многіх пунктах яны судакраналіся. Гэта працягвалася дзесьці на, можа быць, больш за год. Цікавыя факты з жыцця. Некалькі момантаў. Канец 1919 году. Яна закахалася ў такога беларускага эсэра, беларускага дзеяча Тамаша Грыба. Яго пасадзілі ў турму. Як прабіцца ў турму, калі ты для чалавека проста чужы чалавек? Яна напісала, што я яго жонка. І падала такую паліцыю. Тамаш Грыб здзівіўся, што гэта за такое, што ў мяне жонка ёсць. Ну і пазней яна патлумачыла, што іншага выйсця мне не было. Ім дазволілі не проста сустрэцца, а нават пажаніцца, абвянчацца там у турме. Іх шлюб, на жаль, трываў нядоўга, але гэта вось такі цікавы момант, характэрны для яе. У 1925 годзе яна з Латвіі пераязджае ў савецкую Беларусь. Яна робіць вельмі шмат карысных спраў, але яе выслалі па справе Саюзу вызвалення Беларусі ў Казань. Затым яна працавала ў Маскве. І ў гэты час яна не пакідае справы заняцця беларускай літаратурай. Нягледзячы на такую, што было проста небяспечна для яе ў той час займацца. Таму чалавек быў цікавы. Сцежкі жыцця Паўліны Мядзёлкі. Гэта яе мемуары. Пачала выдаваць у 1958 годзе. Выйшла 2 выданні. Ужо ў 2019, мне здаецца, ці ў 2017 годзе выйшла дапоўненае выданне. Гэта такая мільён знакаў, калі казаць. Гэта такая вельмі грунтоўная кніга, напісана апошні перыяд яе жыцця, дзе яна апісвае ўсё, што адбывалася ў беларускай культуры ў першай палове 20 стагоддзя. Варта пачытаць. Наша гераіня ў спісе найлепшых прадстаўнікоў Беларусі. Яна пражыла насычанае жыццё, выходзіла на сцэну, удзельнічала ў друкаванні беларускіх падручнікаў, пісала вершы, працавала з хорам, выхавацелькай у дзіцячым прытулку і настаўніцай. Роля Паўлінкі ў п'есе Янкі Купалы лічыцца галоўнай тэатральнай удачай Паўліны Мядзёлкі. Яна заслужаны дзеяч культуры Беларусі. У беларускім дзяржаўным архіве музея літаратуры і мастацтва можна знайсці асабісты фонд Паўліны Вікенціўны. Яе сцежкі жыцця захаваліся і ўражваюць. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!